Кандрат Крапива. Байка. Дитя, вожик и змея. Выходным днем у соснячку жанчына з дзіцянём гуляла, лягла под солнце, задрамала, а небяспека напаткала яе маленькую дачку. З узгорка уніз вядзе сцяжынка, ідзе па ёй моя дзяўчынка, ды ловіць матылькі. А гэтым часам пры сасонцы гадзюка грэецца на сонцы, блішчыць на ёй узор лускі. Дзяўчынка рада, цаца, цаца, і хоча ўжо рукой хапіць. А цаца пачала звівацца, лісліва, ціхенька сіпіць. Хачу, дзіця, з табой пасябравацца, цябе я ласкава, пяшчотна абаўю. Пазнаеш ты любоў маю, аж раптам тут, ля самых ножак, зафыркаў злосна вожык і кінуўся адважна на змяю. Змея ўзвілася бліскавіцай, зубамі хоча ўпіцца, мільгае промнямі лускі, а ён, узброены ігліцай, зубоў змяіных не баіцца, ды рве гадзюку на кускі. Дзяўчынка сціснула ад гневу кулачкі, крычыць на вожыка: «Пачвара, недарэка, ты цацу сапсаваў маю! За гэта я цябе наб'ю, ты бека!» «Дзіця», — адказваў ёй вожык, «хоць бекая, калючы, непрыгожы, але ж я знішчыў смерць тваю. Як падрасцеш, ацэніш ты паслугу і мне падзякуеш, як другу». Дзіця дзіцём, і розум у яго такі. Я не дзяцей тут меў на мэце, а ёсць яшчэ дарослыя дзядзькі на свеце, што і змею гатовы прытуліць, якая іх умее пахваліць. Такім мілей ліслівы гад паўзучы, чым верны друг, хоць і калючы.